У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дякую усім за супольную молитву, так само дякуємо хору за духовные спевы. Сегодня мы по нашей приходской традиции, как это часто бывает подчас Великого поста, у недельные вечеры мы здійснили службу, особливую такую пассию. Пассии, успомину про покуты Христовы. Ну и читали урывки з Євангелія. І я хотів би звернути увагу на епізод з Пілатом. Мы ведаем, что это был такий чоловік, прокуратор Іудеї, який був поставлений римськими уладами для нагляду за парадком у этой провинції, яка називалася Іудея. І у тим ліку у його компетенцію уваходило і карать за злочинство, але так само і миловать. Ну і навіть гэта у Євангелії згадується, що був такий звичай у іудеїв перед Пасхой, перед святом Великодня, старозаповітною Пасхой, відпускати одного навіть злочинцю, справжнього злочинцю, який за справу був посаджений у тюрму і чекав смертного присуду. Была такая традиция отпускать когось одного. И когда мы читаем Евангелие, то бачим, что под эту категорию мог трапить и Иисус Христос. И Пилат, как человек, конечно, таки досвідчений, спрактикований, державний муж, і він розумів, що тое, у чим обвинувачують Ісуса Христа, не має підстави. Урешті-решт, він розумів, що він, цей чоловік, не винуватий. Але чомусь, це вельми так здивляє, чомусь не скористався гэтай магчымасцю спасти невінаватага чалавека. Усё было у яго уладзе. Ён меў на гэта паўнамоцтва, яшчэ раз падкрэслім. Іудеі прасілі, конечно, і так эмацыянальна і ціснулі, але большай часты прасілі, каб ён прысудзіў Ісуса Христа да смерці, потому што яны не мелі улады, суд, улады іудзейскія, не мелі улады прысуджаць чалавека да смерці. Это была компетенція толькі рымскіх улад, якую і уасабляў сабой Пілат. І, здаецца, ён не зусім абыякавы да Христа, ён задае яму такія пытанні, а што ёсць ісціна? Напрыклад, хіба чалавек бездухоўны, амаральны, яго клапацілі такія пытанні? Але пры гэтым, яшчэ раз вспомнім такі эпізод, калі правадыры гэтай іудзейскія працягваюць настойваць на сваім, працягваюць ціснуць, ён урэшце-рэшт паддаецца і дэманструючы, што сам не знаходзіць віны у абвінавачаным у Ісусе Христе, он так сімвалічна нават умывае рукі, тым не менш дазваляе, па сутнасці сам, выносіць прысуд для смяротнага пакарання гэтаму чалавеку. Ёсць такі расказ французскага пісьменніка Анатоля Франца. Ён так і называецца «Прокуратор Іудеі». І калі коротко, зместам такі. Праз многія десяткі гадоў Пілат сустракаецца з адным чалавекам, сваім старым знаёмым, з якімсьці калісьці
десяткі гадоў таму якраз бачыўся у іудзеі. Ну, а зараз ён на пенсіі, там недзе ў Рыме, ну, не ў Рыме, у Італіі. Да, ну, яны абмяркоўваюць мінулыя гады, да, сваю службу, канешне, як кажуць, да, чуткі, плёткі розныя. Ну, і аддаюцца ностальгіі. Да, і вось гэты яго калега, да, стары знаёмы, яго асабліва цікавіць да перыяд пра іудзею. Ну, і яны успамінаюць, што там былі за людзі. І калега ў чарговы такі раз вось успамінаў, ён кажа: а памятаеш, там быў такі чалавек, галілеянін, да, цудатворца, прапаведнік, да, сколькі за ім народу хадзіла. Здаецца, вось ён быў прысуджаны да смерці. Ты так, памятаеш яго? І Пілат, ну, паводле гэтага расказу, так напружыўшы розум, напружыўшы памяць, стаў перабіраць, да, усе гэтыя эпізоды, усе выпадкі. Ён кажа: не, на жаль, не памятаю. Да, і вот, да, пра што гэты рассказ? Бывае чалавек, вось Пілат, да, яго клапацілі на пытанні, быццам бы такія маральныя, пытанні высокія. Але тварам да твару, будучы, да, стаючы насупраць якраз ісціны, да, таму што, як некаторыя святыя айцы кажуць, што памыляюцца тыя людзі, якія лічаць, што ісціна – гэта нешта, да, нешта бездушнае, нейкі закон, нейкі прынцып. Ісціна – гэта асоба, ісціна – гэта Бог. Да, і вот Пілат тварам да твару, знаходзячыся, да, у кроку ад ісціны, да, не разглядзеў яе. Да, а чаму? Да, за сваёй чэрствасці. Вот, як бы унутры чалавека ад прыроды убадаваны такі закон, як бы сказаць, спагады, эмпатыі. Вось рэдка бывае, калі чалавек бачыць, да, альбо іншага чалавека, альбо бывае нават там жывёлу, кацяня, да, бачыць яго там беднага, пакрыўджанага, да, якому, да, балюча, ён, як бы, яму цяжка, да, прайсці міма і не дапамагчы. Але можна з-за свайго такога грахоўнага і амаральнага ладу жыцця дайсці да таго, каб вось гэты закон, да, вот гэты механізм эмпатыі, ён атрафіраваўся, да, цалкам атрафіраваўся. Ну і, на жаль, у Пілата так і адбылося. Вот перад ім быў, да, чалавек невінаваты. Як бы розумам ён усведамляў, да, што гэта так. І ён меў усе магчымасці, усе паўнамоцтвы, да, пазбавіць смерці гэтага чалавека, дапамагчы яму. Але ў яго былі іншыя думкі. Ён, канешне, думаў: зараз я яго памілую, гэта іудзеі чарговы раз узбунтуюцца, да, ўжо не раз былі да паўстанні, і будуць яшчэ потым паўстанні іудзейскія супраць рымлян. У мяне будуць праблемы, да, а ў мяне наперадзе яшчэ чакае кар'ера, да, я хацеў бы яшчэ і гэтае пытанне вырашыць, і гэтае. Да, вось гэты, да, эгоізм, нарцысізм, да, ён так яго выгадаваў у сабе, да, ён так яго культываваў у сабе, што ён зрабіў яго чэрствым, да, абсалютна чэрствым. Да, і як бы розумам усведамляючы невінаваць гэтага чалавека, ён лёгка, ну, як лёгка, але спакойна між тым, да, умыў рукі і аддаў вось гэтага невіннага чалавека смерці. Да, і вось таму, да, вось гэтая маральная чэрствасць, да, абыякасць, да, правяла да таго, што, яшчэ раз нагадаем, будучы твар да твара, да, стаючы, да, насупраць ісціны, да, ён яе, да, не разгледзеў, да, прапусціў.
Ну і гэта, канешне, такі Евангелие, яно мае некалькі ўзроўняў. Ад узроўню першага это проста апісанне падзей, і узроўню да апошняга, найвышэйшага, это заўсёды урок на ўсе часы, і для першых хрысціян, і для нас з вами, і, напэўна, праз яшчэ пакаленні і пакаленні хрысціян. И вот бывает, конечно, человек, что сам робит зло. Бывает, что сам робит зло. И это, ну, конечно, жудасна. Але амаль, что можно приравнять до этого, а магчыма и большим злом является тое, коли человек усведомляет, что это зло. Ну, бывает, просто люди робят некие злые учинки, не зусім разумеючи. Вот, магчыма, не бачачы ўсёй палітры таго, што адбываецца. Але самае, напэўна, яшчэ горшае бывае, калі чалавек разумее, што гэта зло, і ў яго ўладзе спыніць яго, але ён, кіруючыся сваімі нейкімі эгоістычнымі матывамі, памкненнямі, нічога не робіць, каб яго спыніць. Па малітвах усіх святых будзем, канешне, сцерагчыся адсутнасці гэтай спагады, што па-руску, па-царкоўнаславянску, што называецца сострадання, не быць чэрствымі да болі іншых людзей. Спасі, Господи, за молитву. Божьего благословения.